Вось гэтыя заявы Дональда Трампа, ну і уласна сам працэс вываду магчымы, так, амерыканскіх войскаў з Нямецчыны. Гэта кепскі знак для Еўропы і добры для Расіі, на ваш погляд? Ну, відавочна, з гэтага пункту гледжання гэта расійская мара. Яны з самага канца другой сусветнай вайны марылі пра тое, што войскі Злучаных Штатаў пакінуць Еўропу і прыкладалі велізарныя намаганні для таго, каб гэтага дасягнуць. У іх былі такі, у Расіі былі такія надзеі нават у 89-91 годзе ў кантэксце аб'яднання, кантэксце заканчэння эпохі камунізму, аб'яднання Германіі і гэтак далей. Ну, зараз, магчыма, гэтыя мары ў пэўнай ступені стануць рэальнасцю, але ізноў жа заявы былі зроблены з амерыканскага боку. Так, была заява Кексета, была заява Трампа, но пакуль гэта агульная вельмі рэч, яна не стала сенсацыяй. Гаворка пра тое, што можа быць скарачэнне амерыканскай прысутнасці, яна вялася і раней. Пытанне будзе, канешне, у тым, якой колькасці яны выведуць, калі яны выведуць. І тут не трэба забывацца пра важны момант. Канешне, гэта важны аспект архітэктуры бяспекі для Германіі, для ўсёй Еўропы, амерыканская военная прысутнасць. Але гэта важна і для саміх Злучаных Штатаў. Я думаю, што яны яшчэ там будуць разважаць, дзе можна скараціць, ці мае сэнс скараціць, ці гэта фінансава мэтазгодна і іншае. Ну, пакуль такія заявы зроблены. Канешне, і яны з нямецкага пункта гледжання непрыемныя. Ну, і, канешне, вельмі прыемныя з пункта гледжання расійскага. У 20-х числах красавіка Дональд Туск заявіў пра тое, што Расія можа напасці на адну з краінаў НАТО нават не цягам там некалькіх гадоў, а цягам некалькіх месяцаў. На ваш погляд, спадар Александра, гэта сапраўды рэальны прагноз, ці гэта такі заклік з боку прэм'ера Польшы, каб НАТО ўсё ж такі пастаралася аб'яднацца і падрыхтавацца да гэтага магчымага нападу? Ну, гісторыя з расійскім нападам, яна мае такі тэарэтычны чыннік. Ці можна сябе гэта ўявіць у кантэксце ўсяго таго, што адбываецца ў Еўропе? Можна. Тым больш у кантэксце вайны ва ўкраіне. Калі Расія ўжо адну вялікую еўрапейскую вайну распачала, ну чаму ж немагчыма ўявіць, што яна можа працягнуць у гэтым жа накірунку? Мне падаецца, што рэакцыя Дональда Туска, яна была першай эмацыянальнай. Ну, яшчэ раз, канешне, каб падкрэсліць пагрозу, якая існуе. Праблема назіраецца, уласна кажучы, амаль ва ўсіх еўрапейскіх грамадствах. З аднаго боку, палітыкі, эксперты, навукоўцы і так далей разважаюць пра пагрозы, якія ёсць, пра розныя магчымыя сцэнарыі. Ну, а што тычыцца насельніцтва, звычайных людзей, так бы мовіць, дык яны асабліва і не імкнуцца гэта зразумець, імкнуцца хутчэй адцягнуць ад сябе, адкінуць ад сябе гэтыя думкі. І калі выступаеш такімі заявамі, як зрабіў Туск, ну, гэта яшчэ адна спроба звярнуць увагу на тыя пагрозы, якія ў Еўропе ёсць. Прынамсі, каб ішло асэнсаванне гэтых пагроз. Атрымаецца ці не, іншае пытанне. Пакуль вынікі ў Еўропе не вельмі з разуменнем таго, якія сцэнарыі, жахлівыя, дрэнныя сцэнарыі магчымы. На ваш погляд, чому Володимир Зеленський так часто, фактично кожны тыдзень заяўляе пра магчымую пагрозу новых атакаў з боку Расіі менавіта з тэрыторыі Беларусі? Вось сёння таксама стала вядома, што перахапілі на тэрыторыі Украіны паветраны шар, які заляцеў з тэрыторыі нашай краіны. І гэтым разам Володимир Зеленскі заявіў, што ўсё кантралюецца, усё гэта фіксуецца. І тым не менш, ці сапраўды вось гэта варта ўспрымаць як нейкі дыпламатычны сігнал у бок Менску і ў бок Масквы, што мы, ў прынцыпе, разглядаем такі варыянт. Ці сапраўды гэта рэальна падрыхтоўка такая? Ну, я думаю, што першы момант, канешне, як у кароткатэрміновай перспектыве паўплываць на настрой грамадства ў Беларусі, то бок у Беларусі, каб людзі, які тут хочаш, не хочаш, все роўна на гэтую увагу на гэтыя заявы Зеленскага звяртае з беларускай перспектывы. І ён жадае, каб людзі ў Беларусі зразумелі, наколькі блізкая вайна і што, ў прынцыпе, Беларусь у гэтую вайну можа быць уцягнута. Гэта свайго шталту ваенная прапаганда з украінскага боку і, канешне, мэты тут паўплываць на настрой насельніцтва Беларусі. Гэта першы момант. Другі момант, калі гэты ўсё ж такі прапагандысцкі чыннік пакінуць за ўвагай, па-за
увагай, ці магчымы, ці рэалістычны такія сцэнарыі. Ну і зноў жа мы вяртаемся да падзеяў 22 году. А як все адбывалася ў 22 годзе? Галоўны напрамак ішоў менавіта праз тэрыторыю Беларусі. Акрамя таго, што мы зараз маем у перамовах вакол Украіны. Ну нічога, ніякіх сур'ёзных зрухаў няма. Нават наадварот, усё больш паведамленняў пра тое, што на Злучаныя Штаты Украіна больш не разлічвае і хутчэй упэўнена ў тым, што Пуцін збіраецца працягваць гэтую вайну, каб дасягнуць сваіх мэтаў военным шляхам. А калі зноў жа гэта сябе ўявіць магчыма, ну і гэта выглядае досыць лагічна, і розныя паводзіны расійскіх кіраўнікоў, заявы расійскага кіраўніцтва, яны сведчаць менавіта пра гэта. Ну як у такіх не разглядаць розныя сцэнарыі паўтарэння 22 году. Таму калі нешта адбываецца на тэрыторыі Беларусі, што можа быць успрынята як падрыхтоўка агрэсіі, ну ідзе адпаведная украінская рэакцыя. З пункта гледжання Украіны гэта найлепшае, што можна ў гэтай сітуацыі зрабіць, звярнуць на гэта ўвагу, паспрабаваць паўплываць на настрой людзей у Беларусі. Яшчэ одну тэму акурат у працяг нашай размовы хацеў бы закрануць, бо Расія зараз спрабуе абнавіць свой уплыў у яшчэ адной краіне, у Арменіі. У краіне праз месяц 7 чэрвеня, нагадаю, пройдуць чарговыя выбары ў нацыянальны сход. І афіцыйны Ереван заяўляе пра спробы ўмяшання ў палітычны працэс з мэтаю прасунуць кандыдатаў выгодных Маскве. Улады краіны пастанавілі заблакаваць шэраг прарасійскіх прапагандысцкіх каналаў, а спікер парламенту Арменіі Алена Сіманян заявіў, Арменія не стане расійскай губерняй, не трапіць пад кіраванне Масквы як Беларусь. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы з Александром Фрыдманам. Калі ва ўкраіне спрабуюць прасоўваць свае інтарэсы ваенным шляхам, то ў Арменіі адбываецца спроба захопу ўлады. Нашу дэмакратычнасць яны зараз спрабуюць выкарыстаць супраць нас. Кажуць, у вас інтэрнэт адкрыты. Мы ў гэтым інтэрнэце за свае рублі купім столькі рэкламы, што ўсё будзе нашым. Мы не дазволім ператварыць Арменію ў губерню. Мы не будзем кіравацца так, як кіруецца Беларусь. Ну, ведаем пра такія складаныя адносіны паміж Ніколам Пашынянам і Александром Лукашэнкам, а тут яшчэ і спікера армянскага парламенту фактычна назваў Беларусь расійскай губерняй. Спадар Александр, навошта гэта было зроблена? Ну, тут было зроблена, у прынцыпе, у тымповым сцэнарыі да сённяшніх армянскіх уладаў, калі яны жадаюць раскрытыкаваць Расію, яны паводзяць сябе звычайна ўсё ж такі асцярожна. Бо нягледзячы на досыць складаныя адносіны, гэта ўсё ж такі важны партнёр, ну і акрамя таго, гэта ўсё ж такі Расійская Федэрацыя. І таму атрымлівае звычайна ў такім кантэксце Лукашенка. А ён, так бы мовіць, разглядаецца як частка, як дадатак для Расіі. Прычым, калі ўжо абрынуцца на Лукашэнку, гэта тут рызыку амаль няма, і фактычна гэта такая кампенсацыя крытыкі Расійскай Федэрацыі. І акрамя таго, паводзіны Лукашэнкі ў дачыненні да Арменіі яны вядомыя ў той жа Арменіі, ён у Арменіі не папулярны, таму з дапамогай атакі на Лукашэнку можна атрымаць толькі дадатковыя балы. Дарэчы, я ў гэтым кантэксце пераважна разглядаю візіт Владзіміра Зеленскага ў Ереван. Так што яны сённяшнія армянскія ўлады імкнуцца выкарыстаць антырасійскія настроі, якія прысутнічаюць, і сімпатыю да Украіны, якая таксама ёсць, каб прадэманстраваць сваю незалежнасць, ну і ўмацаваць па магчымасці свае пазіцыі ў прадвыбарчай гонцы. Спадар Александр, яшчэ одно кароткае пытанне. Вось сёння стала вядома, што Лукашенко палеціць у Маскву на парад да Пуціна 9 траўня і сустрэнецца там з прэм'ерам Славаччыны Робертам Фіца. Ці гэта чакаць нейкіх пацяпленняў з еўразвязам, у тым ліку праз вось гэтую сустрэчу? Ну, у выпадку Фіца, я думаю, не трэба чакаць. Фіца будзе імкнуцца заняць у пэўным сэнсе месца Орбана, які прасоўваў сябе ў якасці такога пасярэдніка ў стасунках паміж еўразвязам і Беларусю, што вось глядзіце, я той, з кім там размаўляюць, мяне можна выкарыстаць як канал інфармацыі. Ну, Орбана, як вядома, ён сыходзіць з палітычнай сцэны. Ну, вось Фіца, напэўна, будзе імкнуцца заняць у
у пэўным сэнсе яго месца. Но гэта тычыцца не столькі стасункаў з Беларусю, яны ўспрымаюцца хутчэй як дадатак да стасункаў у Расіі. А у Лукашэнкі, ну як тут не выкарыстаць гэтую магчымасць? Сапраўды, Орбана-то больш няма, і нейкі канал камунікацыі з еўразвязам, досыць прыязны, лаяльны канал патрэбны. Ну вось таму і гэтая сустрэча з Фіца, і там будуць Фіца ў Мінск, і заявы пра пашырэнне кантактаў, гэта ўсё будзе, але я думаю, што гэта не ўзровень Орбана, гэта не той канал, які сапраўды можна якасна выкарыстаць.